Сутра сарцавіны найвышэйшай мудрасці. Бадхісатва Авалокітешвара, заглыбіўшыся ў недасяжную мудрасць, усвядоміў пустату ўсіх 5 складнікаў пачуццёвага досведу, чым вызваліўся ад усякай пакуты. Шарипутра, форма нічым не адрозніваецца ад пустаты. Пустата нічым не адрозніваецца ад формы. Форма і ёсць пустатой. Пустата і ёсць формай. Астатнія 4 складнікі досведу – адчуванне, успрыняцце, асэнсаванне і ўсведамленне – таксама такія ж пустыя. Шарипутра, усе явы ёсць пустата. Яны не ўзнікаюць і не знікаюць, не бываюць нячыстыя ці чыстыя, не пашыраюцца і не звужаюцца. Таму ў пустаце няма ніводнага складніку пачуццёвага досведу, ні формы, ні адчування, ні ўспрыняцця, ні асэнсавання, ні ўсведамлення. Няма пачуццёвага досведу зроку, слыху, нюху, смаку, дотыку, ані ўяўлення. Няма ні вобразаў, ні гукаў, ні пахаў, ні смакаў, ні тактыльных адчуванняў, ні ўяваў. Няма ні вобласці зрокавых аб'ектаў, ні вобласцяў аб'ектаў астатніх пачуццяў, улучна з вобласцю аб'ектаў разумовых. Няма няведання, як няма і касавання няведання. Няма старасці і смерці, як няма і касавання старасці і смерці. Няма пакуты, няма прычыны пакуты, няма заканчэння пакуты, няма сцежкі пазбаўлення пакуты. Няма спазнання ані дасягнення, таму што дасягаць няма чаго. Бадхісатвы абапіраюцца на гэтую найвышэйшую мудрасць, таму ў іхных мыслях няма перашкод. А калі няма перашкод, няма страху. Далёкія ад зманлівага летучення і мыслення, яны знаходзяцца ў нірване. Усе будды мінуўшчыны, цяперашняга і будучыні абапіраюцца на гэтую найвышэйшую мудрасць і дасягаюць найчысцейшага, найдасканалейшага і найпаўнейшага прабуджэння. Таму ведай, што мантра найвышэйшай мудрасці – гэта мантра вялікага прасвятлення, не пераўзыдзеная мантра, не параўнальная мантра, дасканалая мантра, якая здымае ўсякую пакуту, насамрэч, а не быццам. Дзеля гэтага і паўтараюць мантру найвышэйшай мудрасці. Гучыць яна гэтак. Ідзі, ідзі, разам з усімі, на другі бераг, да прабуджэння, хай будзе так. Гате, гате, парагате, парасангате, бодхі сваха.